Здароўкі, сябры, з вами Дэнчык, а ў гэтым відэа я будую сцяну з газасілікатнага блоку. Які яшчэ трэба прынесці? І тут пачаўся вецер, дождж. Блин. Дождж такі сур'ёзны, моцны. Дарэчы, які мы і не чакалі. Толькі ён скончыўся, пачаўся будаўніча-вясковы фітнес. Занесці на другі паверх блокі. Добра, што гэта яшчэ дзесятачкі. Яны не такія цяжкія, але ж пабегай па лесвіцы. Мост худнуў. Ах, на жаль, маёй спіне гэта не вельмі спадабалася. Што я яшчэ хацеў сказаць? Гэта моя першая сцяна з газасілікатнага блоку. Шмат гадоў назад я выкладаў, канешне, з цэглы цокаль гэтага дома. Але гэта ж уже, як кажуць, было даўно і няпраўда. Ды і мне здаецца, крыху гэта ўсё адрозніваецца. Па другі бок сцяна і сцяна, галоўнае больш-менш роўна. Мне так падаецца. Ну і вось у планах было выкласці усяго 2 рады. О, позна пачаў, а ўжо як бы вечар. Ды і бачыце правады. Перад апошнім радам трэба іх заштравіць. Да, працуе такі сабе вельмі непрафесіянал. Напіваю. Ну гэта уже выглядае вельмі круто і прафесіянальна, ну я лічу. У гэтым месцы можна ціснуць падабайку за такой прафесіяналізм. Ой. А хто ж яшчэ пахваліць мяне, як не я? На жаль, гэты момант я зусім не прадумаў, што ў гэтай частцы дома ў мяне святла зусім няма, таму працую з налобным ліхтарыкам. Вось і мой першы абломчык. Літаральна. Таких моих відео, што я таксама лічу сабе рукадубам. Чаму таксама? Бо дастаткова шмат чую, як нехта пра сабе так кажа. Ну і што? Я таксама рукадуб. Сцяна, здаецца, трымаецца крэпкая, ну а самае галоўнае роўная. Ну ось я думаў усё аб гэтым і... Я, конечно, жывы, але нарабіў спраў. Ой, было, блин, болюча. І нога распухла. Вось такія справы. Подписывайтесь на канал, натисните подобайку для ціпеткі, калі ласка. Ну а я, як мага хутчэй цяне, буду записывать наступнае відео. Спадзяюся, без такіх прыгод. Побачимся. Дрик. Тибетка. Будь здоров.